Андрейчук Анастасія, 9 А клас, гімназія нумар 4 горада Брэста, Янка Сіпакоў, балада «Сяўба». На папялішчы, на пачарнелым, яна сядзела, жанчына ў белым. На чорнай пляме відна здалёку, нібы цяпельца ў халодным змроку. Ля галавешак былога ганка сядзела водымя партызанка. А навакола вясна буяла, трава пад попелам бушавала, трава рассоўвала ў бок вуголле, жыццё ірвалася зноў на волю, і ўжо фашыстаў нідзе, нікога, ідзе, вяселіцца перамога, і ёю пахне ўсё на свеце, лісцё і неба, трава і вецер, і папялішча, дзе каля ганка сядзіць одымя партызанка. А на каленях дзіцячай жменькай ляжыць вузельчык, такі маленькі, дзе знемагае ўжо столькі лета, сяўбы чакае на сенні кветак. У садку сваім семя тое яна сабрала перад вайною. І з таго часу з сабой заўсёды яго насіла ва ўсе нягоды, як талісман той блюла на радасць. З ім прахадзіла яна блакаду і праз балота яго, сухое, як порах, несла над галавою. Яго развязвала дужа рэдка, вузельчык гэты, дзе млелі кветкі. Упершыню яго развязала, калі мужа свайго хавала. Сябры прынеслі яго з задання. Закрасаваліся на магіле зноў кветкі тыя, што так любілі. Тады ў вузельчык сыпнуўся порах. Яна набоі рабіла мальцам, і парашынкі прыліплі к пальцам. А ў другі раз насенне брала, калі сына свайго хавала. Яго прынеслі з цяжкога бою, з ацяжалелаю галавою. Зачырванелі над хлопцам макі, а ў вузел трапіў панюх табакі. Крышыла маці табаку мальцам, і парашынкі прыліплі к пальцам. А ў трэці раз яго развязала, калі дачушкі малой не стала. Яе занянчыў касцісты голад. Яна памерла ў блакадны холад. І засталося дзяўчо ў той выспе. Над выспай кветак гародчык выспеў. А ў вузялочку запахлі крошкі. Дзяўчынка хлеба прасіла трошкі. Збіралі крошкі ўсе па кішэнях, сабралі крошак цэлую жменю. Ды толькі позна, дзяўчо згарэла. Таму сягоння на пачарнелым, на папялішчы вясновым ранкам сядзіць самотная партызанка. А ў вузялочку, што пры полі, зярняты прагнуць пасці долу, як цягне, цягне іх да зямліцы, каб абудзіцца, праз дзёрн прабіцца. Вось партызанка ўзнімае вочы. Яна развязвае вузялочак. Зыходзьце, кветкі, буяйце, кветкі, не асыпайцеся вы ніколі, перамажыце той чорны колер, які вясновым зялёным ранкам сустрэў няветліва партызанку. А калі можаце, хлебныя крошкі, і вы ўзыдзіце трошкі. Як будзе голад і ўдзень, і ўночы, хай лазяць дзеці ў мой гародчык. Яшчэ прашу я, зыходзь, табака, я зацягнуся табой са смакам, бо я прывыкла курыць задужа, куру за сына, куру за мужа. І толькі порах, мой даўні вораг, не ўзыходзь, не дамешвай гора, звяжыце моцна яго карэнні, хай задыхнецца ў зямных скляпеннях. На папялішчы, на пачарнелым, яна хадзіла, жанчына ў белым. На чорнай пляме відна здалёку, нібы цяпельца ў халодным змроку. Ля галавешак былога ганка кветкі сеяла партызанка.